Падчас восеньскіх школьных канікул для хлопчыкаў і дзяўчынак ва ўстановах адукацыі прайшло мноства цікавых мерапрыемстваў. А ў пачатку гэтага тыдня юныя аматары інтэлектуальнага спорту сустрэліся на раённых спаборніцтвах па шашках сярод дзяцей і падлеткаў па месцы жыхарства ў залік раённай спартакіяды школьнікаў. Шашки – гульня займальная и цікавая. И штогод у Шкловскім раёне праходзяць спаборніцтвы па ёй. Юныя яе аматары сустракаюцца на базе сярэдняй школы нумар 1, каб даведацца, хто ў раёне лепшы шашыст. Дарэчы, такія гульні праводзяцца ўжо больш за 50 гадоў і да гэтага часу не губляюць сваю папулярнасць. Участвуют в соревнованиях 14 школ. Соревнования проводятся среди детей 2004 года. Но цель соревнований определить лучшую команду для участия в областных соревнованиях. Но, естественно, основная цель – это досуг учащихся в каникулярное время. Это у нас второй этап соревнований, внутришкольные прошли соревнования, а сейчас районные. И третий этап будет областные соревнования. У гэтым годзе ў спаборніцтвах была і свая навіна. Іх удзельнікі гулялі па новай для Шклова, але звыклай у свеце швейцарскай сістэме, якая якраз і выкарыстоўваецца для гульні ў шашкі і шахматы. Компьютеры вводят сильно с сильным играть, а более слабейших они попадают на слабейших. То есть у каждой команды есть шанс, когда сыграли со слабейшей командой, выйти немножко вверх, чтобы встретиться с более сильной командой. По истечении 6 туров команда, которая наберет наибольшее количество очков, та будет победителем считаться. В каждой игре каждый участник получает за победу 2 очка, за ничью 1 очко и за поражение 0 очков. Сейчас даже проигравший какой-то одной команде можно все равно и первым, и вторым, и третьим можно стать. Поэтому эта система самая справедливая. Многие з удзельнікаў спаборніцтваў гуляюць у шашкі і шахматы далёка не першы год. Так, напрыклад, вучаніца сярэдняй школы нумар 1 Еўдакія Аўсевіч можа скласці партыю ў гульні такім чынам, што суперніку прыйдзецца доўга разважаць над наступным ходам. Это очень интересная игра, и она развивает память. Меня в них научила играть мама, а в школе я начала более упорно и усердно ими заниматься. Что интересно, можно логически подумать, мышление развивать. Сложно ли вообще играть в шашки? Нет, если математику знать, как ходить ходы, то можно. Некаторыя партыі ў гульні нават зацягваліся на гадзіну, а супрацьстаянне удзельніку станавілася ўсё больш напружаным. І ў выніку перамогу ў спаборніцтвах атрымалі шашысты з сярэдняй школы нумар 1. Другімі сталі рабяты з сярэдняй школы нумар 4, а трэцімі з ардацкага вучэбна-педагагічнага комплекса дзіцячы сад сярэдняя школа.